Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Стоўбцы. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Першае пытанне. Гісторыя назвы. Сапраўды, назва вельмі цікавая, Стоўбцы. І даследчыкі, навукоўцы, гісторыкі намяркуюць, што яна паходзіць ад назвы слуп. Стоўб. Гэта значыць, што горад, мястэчка тады, якое стаяла на Нёмане ў 16 стагоддзі, служыла ў якасці прыстані. Каб прыстань была добра арганізаваная, убівалі такія слупы. Да гэтых слупоў прывязвалі чаўны, лодкі, розныя судны на той час, калі вёўся гандаль. І адсюль вось гэта назва Стоўбцы. Гэта назва так даволі добра апраўдоўвае сябе, таму што горад быў у нейкім сэнсе такім партовым, таму што вось Нёман. Вядомыя ўладальнікі мястэчка. Мястэчка яно было прыватнаўласніцкім і доўгі час стоўбцамі валодалі род служкаў. Гэта даволі такі знакаміты род у Вялікім княстве літоўскім. Яны былі на самых розных пасадах, займалі пасады падкаморых, мералі зямлю, займалі пасады маршалкаў, кіравалі працай сойму і гэтак далей. І таму служкі вось яны арганізавалі жыццё стоўбцаў, гэта 16-17 стагоддзяў, так, каб з гэтага мястэчка пазней мог вырасці горад. Таму вось род служкаў, канешне, ён заслугоўвае такой, мне здаецца, большай памяці, чым ёсць на гэты момант. Не бысці увагай пытання веры, рэлігійныя і духоўныя прыклады. Калі мы кажам пра шматканфесійнасць нашай краіны, у прынцыпе, то стоўбцаў гэта датычыцца ў поўнай меры. Ёсць і каталікі, і праваслаўныя, і пратэстанты. Мы можам сказаць, што сапраўды вось касцёл у Стоўбцах, ён з'явіўся яшчэ ў 17 стагоддзі. Ёсць праваслаўная царква. І тут хацелася б сказаць, што і баптысты з'явіліся на стоўбцоўскай зямлі. Баптысты і пісятнікі, ось іванскія хрысціяне, якія з'явіліся ў час іванскага прабуджэння міжваеннага, яны зрабілі вялікі свой унёсак у гісторыю і культуру Беларусі. Таўпецкая царква была звязана з Майсеем Гітліным, а Майсей Гітлін гэта быў адзін з перакладчыкаў Бібліі, які разам з Янам Станкевічам выдалі беларускі пераклад Бібліі ў 1973 годзе. І Майсей Гітлін, ён перакладаў стары запавет з іўрыту, то бок з мовы арыгіналу. Духоўная спадчына стоўбцаў, там і сённяшні момант існуюць евангельскія церквы, яна даволі вялікая. Раскажыце, калі ласка, пра яскравыя старонкі гісторыі стоўбцаў. Адзін з такіх момантаў нам трэба сказаць, гэта пра Якуба Коласа. Ён нарадзіўся ў Акінчыцах, і Акінчыцы яны былі у той момант па-за стоўбцамі, а цяпер яны ўжо ў межах гораду стоўбцы. І вось гэта радзіма Якуба Коласа. І ў 1920-1930-х гадах стоўбцы яны былі памежным горадам. Вось калі мы кажам пра чыгунку, то гэта была станцыя, першая станцыя ў заходняй Беларусі. Калі не гарэлая гэта ўсходняя Беларусь, то Стоўбцы гэта заходняя Беларусь. Былі такія цягнікі Масква-Парыж ці Масква-Берлін. Яны ўсе праходзілі праз Стоўбцы, і Стоўбцы сталі такім адным з цэнтраў, таму што там пераводзілі іх на іншую каляю, там быў пашпартны кантроль і гэтак далей. І мноства такіх знакамітых і вядомых людзей, яшчэ авіяцыя тады была не так развіта, асабліва 20-е гады, яны праязджалі менавіта праз Стоўбцы. У 1940 годзе вельмі цікавы момант, што Якуб Колас зноў жа прыязджаў у Стоўбцы, калі ўжо заходняя Беларусь была далучана да ўсходняй Беларусі. Ён з асабістых сродкаў дапамог местачкоўцам аднавіць свае будынкі пасля пажару. Здарыўся такі вялікі пажар, і вось усе тагачасныя жыхары ўзгадвалі, што вот якраз народны пісьменнік Беларусі прыехаў і уклаў свае сродкі, каб аднавіць жыццё пагарэльцам стаўпецкім. Таму вось, канешне, безумоўна, ёсць тут цікавыя такія старонкі. Большую частку размовы мы казалі пра мінулае, а горад Стоўбцы сёння.
Трэба сказаць, што сёння гэта раённы цэнтр, гэта таксама чыгуначная станцыя. Стоўбцы на сённяшні момант, мне здаецца, выконваюць і важную турыстычную функцыю, таму што гэта Стаўпеччына, гэта мясціна Якуба Коласа. Там некалькі музеяў Якуба Коласа, і тут, безумоўна, і Мікалаеўшчына, Альбуць, Акінчыцы, вось усё гэта Стаўбцоўшчына. Стоўбцы — гэта горад, дзе ёсць забудова 20-30-х гадоў. Стаўбцоўскія могілкі таксама, дзе ёсць шмат значных пахаванняў, турыстычны такі цэнтр. І плюс, што ён даволі недалёка ад Менску. У гэтым сэнсе, вялікая такая, мне здаецца, ёсць перспектыва з гледзяча турызму у стоўбцаў. І таксама варта было бы напісаць такую больш сур'ёзную гісторыю. Гэта мястэчка, як мястэчка перарасло ў горад, якія там знакамітасці. Калі гэта ўсё сабраць і данесці да турыста, то гэта значна ўзбагаціць кожнага наведніка гэтага мястэчка. Але тут мы кажам пра духоўную спадчыну, мы кажам пра літаратурную спадчыну, і мы кажам пра такое агульнабеларускае значэнне ў міжваенны перыяд. Першае пісьмовае ўзгадванне стоўбцаў адносіцца да 1582 года. Александр Слушка ў 1623 заснаваў тут касцёл святога Казіміра, цалкам зруйнаваны савецкімі ўладамі, а ў 1639 кляштар дамініканцаў. Падчас войнаў 17 і 18 стагоддзяў з Расіяй стоўбцы моцна разбураліся. З пачатку 18 стагоддзя стоўбцамі валодаў Денгав, а з 1728 Чартарыйскі. У 1728 мястэчка атрымала магдыбургскае права на 64 гады да ўключэння ў склад Расійскай імперыі. З першай паловы 19 стагоддзя прыстань у Стоўбцах адна з найбуйнейшых. Адсюль за мяжу вывозілася збожжа, драўніна, смала, шкіпінар і іншае. З балтыйскіх партоў дастаўлялі соль, селядцы, напоі, цукар, алей, мэблю, вырабы з жалеза, бавойну. Вайна 1812 зноў прынесла бяду гаспадарцы і насельніцтву. Пасля падаўлення паўстання 1831, у якім удзельнічаў уладальнік мястэчка Адам Чартарыйскі, маёнтак Стоўбцы быў канфіскаваны на карысць дзяржавы. У 1886 тут налічвалася 1070 жыхароў, 186 двароў, 2 царквы, сінагога, 2 яўрэйскія малітоўныя дамы, запалкавая фабрыка, мужчынскае і жаночае народныя вучылішчы, пошта, шэраг крам. Падчас Першай сусветнай вайны стоўбцы апынуліся ў прыфрантавой паласе. У лютым 1818 былі акупаваныя германскімі войскамі, а ў 1921 адышлі да Польшчы. Улетку 1931 тут створана беларускае таварыства дабрачыннасці. Пры ім дзейнічаў клуб з бібліятэкай-чытальняй і радыёкропкай. Клуб стаў асяродкам беларускай культуры. Ад фашыстаў падчас Другой сусветнай вайны горад быў вызвалены 2 ліпеня 1944. У Стоўбцах зберагаецца помнік архітэктуры класіцызму з рысамі барока 1825, царква Святой Ганны. Дайшоў да нас і будынак сінагогі. У 2001, дзякуючы міжнароднай праграме, Стоўбцы удастоены называцца горадам міру. Сёння гэты горад па-над Нёманам расце, квітнее і чакае наведвальнікаў. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!